Вітаю вас, шановне гаспадарства. Вялікая падзяка нашым еўрапейскім сябрам, якія ўсе апошнія гады падтрымлівалі беларускія дэмакратычныя сілы, свабоду і незалежнасць Беларусі. Дзякуй Украіне, Польшчы і Літве, якія прынялі дэпартаваных рэжымам палітычных вязняў. Сёння Беларусь застыла пад акупацыяй Пуціна. Расійскія ракеты, у тым ліку ядзерныя, пагражаюць тэрыторыі Беларусі і Украіне і самой Еўропе. З кожным месяцам нарастае пагроза вайны. У нашай краіне не спыняюцца рэпрэсіі. І цяпер асабліва важна адстойваць свабоду для беларускага народа, народа ў самым сэрцы еўрапейскага кантыненту. Мы молімся за тое, каб вольны свет у гэты час быў адзіным і моцным і падтрымліваў вольных беларусаў. Мы разам працуем дзеля перамогі дэмакратычнай Беларусі. Мы лічым, што зняццё еўрапейскіх санкцыяў у дачыненні да рэжыму магчымае толькі пасля вызвалення ўсіх палітвязняў, спынення рэпрэсіяў і сістэмных зменаў да дэмакратыі ў Беларусі. Беларускі народ – гэта не Лукашенко. Беларускі народ не саюзнік Пуціна. Мы вольны народ еўрапейскай сям'і. Робім з вамі разам, што можам, а Бог, веру, зробіць астатняе. За нашу і вашу свабоду. Жыве вольная Еўропа, жыве Беларусь!